нашым чэмпіянаце, такая вось на англійскі манер. Ну а дапамагаць Вользе Блоцкай сёння будуць Алеся Гутнік, Владимир. І адразу скажам пра гістарычную падзейку у гэтым супрацьстаянні. Напружаным матчам. Нагадаем, апошнім сезонам Асіповічы прайгралі ў Астраўцы 1-2, на сваім полі саступілі 0-2. Ну і што тычыцца выступу, што вырошчвае рапс, прадае алей. Ну і вось момант у Асіповіча ўзнікае першы. Вуглавы будзе ў нашым матчы. Алексею Зімін каля мяча. Зімін падае. Гуляе хтосьці з партнёраў па мячы. Іван Фролоў забірае. Міхей. Закид наперад. Бойчанка! Як жа зараз ратуе сваю каманду. Пачынаўся дзень двума сустрэчамі у Мінску. Скажем, пасля Федасенко, скидка на Ганчарыка, Ганчарык удар і ратуе. Ратуе Рустам Гурынович. Уводзіць мяч па-за межаў поля, дарэчы, віцэ-капітан Астраўца Якімовіч. Ну як жа не забівае зараз Мікіта Якімовіч. На Зіміна гуляе, Зімін пацягнуў мяч наперад. Зімін цягне, аддае на партнёра. Удар по воротах блокуецца, другая спроба і міма мяч ідзе. Які з мячом сустракаецца. Выносіць яго ў край. І забіваюць Асіповічы. Станіслаў Ламака адкрывае лік у нашым матчы на 50-й хвіліне. Далёкі вынос, ніхто не падстрахаваў. І Станіслаў Ламака забівае першы гол у нашым матчы. Прапускае Астравец, хаця мела каманда больш эпізодаў, больш момантаў у першым тайме, але вось з такім першым падыходам да варот суперніка забіваюць Асіповічы праз Міхея. Федасенко прыкрыў добра яму шлях. Яго партнёр Ганчарык прабівае па воротах 1-1. Кірыл Ганчарык забівае былому клубу. Ці будзе святкаваць? Ну так, не святкуе, не святкуе. Аддаў 5 партнёру. 1-1 Астравец робіць лік вельмі хутка. 54-я хвіліна. І у нас зноў жа лік роўны. Федасенко, Кудзінаў. Ёсць магчымасць атаку давесці да удара. Прастрэл! Ганчарык не прабівае, удар па варотах ад кагосьці з партнёраў. І скідка. Ганчарык пракідвае наперад, цягне Якімовіч, аддае на Каліноўскага. Ну і становішча па-за гульнёй, ратуе Асіповічы ад другога прапушчанага мяча. Рыхтуе ён падачу. На далёкую стойку! Ёсць удары! Гэта 2-1! Гэта Артём Ганжуроў! Астравец забівае на 90-й хвіліне! Ці што там будзе? Астравец не забівае, не залічаны гэты гол.